Молимся. Боже, Ты праз муку Христа Твоего Сына, нашего Пана, знищив смерть, спадщину першородного граху, что перейшла на все наступные поколения, дай, каб ставши подобными до Христа, и освяченные Твоею ласкою, мы несли у себе Его небесный образ, як по необходности мы жили в образе земного человека, праз Христа Пана нашего. Амин. Сідайте. Перше читання. Читання книги пророка Исаии. «Вось пашчасціць слузе майму, ён узвысіцца, узнясецца і будзе ўзвялічаны. Як многія здзіўліліся, настолькі знявечаны быў, як ні ў кога выгляд ягоны, а постаць яго не нагадвала чалавечай. Так здзівіць ён многія народы, каралі перад ім закрыюць вусны свае, бо ўбачаць яны тое, пра што ім не было сказана, і спазнаюць тое, чаго ніколі не чулі. Хто ж паверыць таму, што мы чулі, і каму адкрылася плячо Пана? Ён вырас, як парастак, перад намі, і як корань з сухой зямлі. Не меў ён ні хараства, ні прыгажосці, каб мы паглядзелі на яго, і не меў выгляду, каб прывабіць нас. Зняважаны, адрынуты людзьмі, муж цярпення, які спазнаў слабасці, ад якога адварочваюць твар, пагарджаны, таму мы лічылі яго за нішто. Але ён узяў на сябе цярпенні нашыя і панёс нашыя хваробы, а мы думалі, што ён пакорны, пабіты і прыніжаны Богам. Ён зранены быў за беззаконні нашыя, раздаўленыя за нашыя правіны. Пакаранне міру нашага на ім, і ў ранах яго мы атрымалі здароўе. Усе мы блукалі, як авечкі, кожны сышоў на сваю дарогу, а Пан усклаў на яго усе нашыя правіны. Цяжка прыгнечаны, ён скарыўся і не адкрыў вуснаў сваіх. Маўчаў, як ягнё, якое вядуць на зарэз, як авечка перад тымі, хто стрыжэ яе, не адкрыў вуснаў сваіх. Пасля уціску і суда яго схапілі, і хто раскажа пра ягоны род, бо ён вырваны з зямлі жывых, за беззаконні народу майго быў замучаны да смерці, і магілу яму вызначылі разам з бязбожнікамі, і пахаванне з багатым, бо не чыніў насілля і не было падману ў вуснах ягоных. Пан пажадаў раздавіць яго цярпеннем. Калі ж прынясе жыццё сваё в ахвяру за грахі, убачыць вечнае патомства і волю Пана здзейсніць ягоная рука. За цярпенне сваёй душы ён убачыць святло і ім насыціцца. Мой спрадвечны слуга апраўдае многіх і сам панясе іхнія правіны. Таму дам яму ўдзел сярод вялікіх, і з моцнымі ён будзе дзяліць здабычу за тое, што аддаў сябе на смерць і быў залічаны да злачынцаў. Ён сам панёс грахі многіх і стаў заступнікам злачынцаў. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Ojcze, w Twoje ruki oddaję ja duch mój. Ojcze, w Twoje ruki oddaję ja duch
Пане, я шукаю пристанища, няхай не буду осоромлены навеки. У справедливости Твоей избав мяне, у руки Твоей отдаю дух мой. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. Для всех ворогов моих я стал посмешищем, навод для соседей моих, жахом для знайомых моих. Хто бачить мяне на вулиці, утякає ад мяне. Забитий я в серцях, як померли. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. Сподяюся на Тебе, Пане, я кажу, Ты мой Бог. У Твоих руках дни мои, вызвали мяне з рук ворогов моих и гонителей. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. Няхай светить обличчя Твое над слугою Твоим, збав мяне у своей ласкавости. Будьте мужными, няхай буде моцным серце ваше, усех, хто сподяється на Пана. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. Читання послання до Габреїв. Брати, маючи першосвятра великого, який пройшов небеси, Єзуса, Сина Божого, будем твердо триматися визнання нашого, бо ми маємо не такого першосвятара, який не мог би спочувати слабостям нашим, але такого, який поводле подобенства зведав усі випробування, окромя греху. Тому наблизимся с довером до трону ласки, каб атрымаць милосердность и знайсці ласку для своечасовой дапамоги. Христос у дні тела свайго з моцным голосом и со слязьми узнес молитвы и просьбы до того, хто мог уратаваць яго от смерти и был выслуханы за свою покорливость. Хоть был сыном, навучыўся паслухмянасці, дзякуючы таму, што выцерпеў, і, будучы дасканалым, стаўся для ўсіх, хто яму паслухмяны, прычынаю вечнага збаўлення. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Хвала Тебе, Володар веков, хвала Тебе, Володар веков. Христос принизил себе, будучи послухмяным ажно до смерти, смерти крыжовой. Тому Бог узвысил Его и дал Ему имя понад усялякое имя. Хвала Тебе, Володар веков. Мука Пана нашего Иисуса Христа поводле Яна. Сказаўшы гэта, Езус выйшаў з вучнямі сваімі за зімні ручай Кедрон. Там быў сад, у які ўвайшоў ён і вучні ягоныя.
Гэта месца ведаў Юда, здраднік ягоны, бо Езус там часта збіраўся з вучнямі сваімі. Таму Юда узяў у кагорту і слуг ад першасвятароў і фарысеяў і прыйшоў туды з паходнямі, ліхтарамі і зброяй. Езус жа, ведаючы ўсё, што павінна з ім стацца, выйшаў і сказаў ім: Каго шукаеце? Яму сказалі: Езуса з Назарета. Кажа ім: Гэта я. стаяў жа з імі таксама Юда, які выдаў яго. І калі ён сказаў ім: гэта я, яны адступілі назад і ўпалі на зямлю. Тады ён зноў спытаўся ў іх. Каго шукаеце? Яны сказалі. Езуса з Назарета. Езус адказаў: Я сказаў вам, што гэта я. Калі ж мяне шукаеце, то дазвольце ім адысці. Сталася так, каб збылося слово, якое сказаў: з тых, каго ты даў мне, я не згубіў нікога. Тады Сымон Пётр, які меў пры сабе меч, дастаў яго і ударыў слугу першасвятара і адсек яму правае вуха. Імя ж слугі было Мальхас, але Езус сказаў Пятру: Схавай меч у ножны. Няўжо мне не піць келіха, які даў мне айцец? Тады кагорта, тысячнік і юдэйскія прыслужнікі схапілі Езуса, звязалі яго і завялі спачатку да Анны, бо ён быў цесцем Каяфы, які быў у гэтым годзе першасвятаром. Каяфа быў тым, хто параіў юдэям, што лепш аднаму чалавеку загінуць за народ. За Езусам ішоў Сымон Пётр і іншы вучань. Вучань гэты быў знаёмым першасвятара, таму увайшоў разам з Езусам на дзядзінец першасвятара. Пётр жа стаяў звонку каля брамы. І вось той вучань, знаёмы першасвятара, выйшаў, сказаў брамніцы, і ўвялі Пятра. Служанка брамніца сказала Пятру: Ці і ты з вучняў гэтага чалавека? Ён сказаў: Не. Нявольнікі і прыслужнікі распалілі агонь, бо было зімна і грэліся. Пётр таксама стаяў з імі і грэўся. Першасвятар спытаўся ў Езуса пра вучняў ягоных і пра вучэнне ягонае. Ён адказаў яму: Я адкрыта казаў свету. Заўсёды вучыў у сінагозе ў святыні, дзе збіраюцца ўсе юдэі, і патаемна не казаў нічога. Чаму ты пытаеш у мяне? Спытай тых, хто чуў, што я казаў ім. Яны ведаюць, што я гаварыў. Калі ён сказаў гэта, адзін са слугаў, які стаяў паблізу, ударыў Езуса па твары, кажучы: Так, адказваеш першасвятару? Езус адказаў яму: Калі я дрэнна сказаў, дакажы, што дрэнна, а калі добра, чаму б'еш мяне? Тады Анна паслаў яго звязанага да першасвятара Каяфы, а Сымон Пётр стаяў і грэўся, і сказалі яму: Ці і ты з вучняў ягоных? Ён адрокся і сказаў: Не. Адзін са слугаў першасвятара, сваяк таго, каму Пётр адсек вуха, сказаў: Ці не цябе я бачыў з ім у садзе? Пётр зноў адрокся і адразу заспяваў певень. Ад Каяфы павялі Езуса ў прыторыю. Была раніца, і яны не ўвайшлі ў прыторыю, каб не апаганіцца і магчы з'есці Пасху. Таму Пілат выйшаў да іх і сказаў: У чым абвінавачваеце гэтага чалавека? Яны сказалі яму ў адказ: Калі б ён не быў злачынцам, мы бы не выдалі б яго табе. Пілат жа сказаў ім: Вазьміце яго вы і судзіце паводле свайго закону. Юдэі сказалі яму: Нам нікога не дазваляецца забіваць. Так павінна было збыцца слова Езуса.
у якім прадказаў, якой смерцю памрэ. Тады Пілат зноў увайшоў у прыторыю, паклікаў Езуса і сказаў яму: Ці ты кароль юдэйскі? Езус адказаў: Ты кажаш гэта ад сябе, ці іншыя сказалі табе пра мяне? Пілат адказаў: Хіба я юдэй, народ твой і першасвятары цябе выдалі мне. Што ты зрабіў? Езус адказаў: Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б валадарства маё было з гэтага свету, слугі мае змагаліся б, каб мяне не выдалі юдэям. Цяпер жа валадарства маё не адгэтуль. Пілат сказаў яму: Дык ты кароль? Езус адказаў: Ты кажаш, што я кароль, я на тое нарадзіўся і на тое прыйшоў у свет, каб сведчыць о праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае мой голас. Пілат сказаў яму: Што такое праўда? І сказаўшы гэта, зноў выйшаў да юдэяў і сказаў ім: Я не знаходжу ім ніякай віны. Ёсць у вас звычай, каб я на Пасху адпускаў вам аднаго вязня. Калі хочаце, я адпушчу вам караля юдэйскага. Тады яны зноў закрычалі. Не яго, але Барабу. А Бараба быў разбойнік. Тады Пілат узяў Езуса і аддаў на бічаванне, а жаўнеры, сплёўшы вянок з церняў, усклалі яму на галаву і апранулі яго ў пурпуровы плашч, і падыходзілі да яго і казалі: Вітай, кароль юдэйскі. І білі яго па твары. А Пілат зноў выйшаў і сказаў ім: Вось я выводжу яго да вас, каб вы ведалі, што я не знаходжу ім ніякай віны. І выйшаў Езус у цярновым вянку і пурпуровым плашчы, і сказаў ім Пілат: Вось чалавек. Калі ўбачылі яго першасвятары і прыслужнікі, закрычалі. Укрыжуй, укрыжуй. Сказаў ім Пілат: Вазьміце яго вы і укрыжуйце, бо я не знаходжу ім віны. Юдэі адказалі яму: Мы маем закон, і паводле закону ён павінен памерці, бо учыніў сябе сынам Божым. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, спалохаўся яшчэ больш і зноў увайшоў у прыторыю і спытаў Езуса: Адкуль ты? Але Езус не адказаў яму. Тады Пілат сказаў яму: Не размаўляеш са мною, ці не ведаеш, што я маю ўладу адпусціць цябе і маю ўладу укрыжаваць цябе? Езус адказаў: Ты не меў бы нада мною ніякай улады, калі б не было дадзена табе з вышыні. Таму большы грэх на тым, хто мяне выдаў табе. Адгэтуль Пілат намагаўся адпусціць яго, але юдэі крычалі: Калі адпусціш яго, ты непрыяцель Цэзара. Кожны, хто чыніць сябе каралём, той супраць Цэзара. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, вывеў Езуса вонкі і сеў на судовым пасадзе на месцы, якое называлі Літастрот, а па-габрэйску Габата. Быў гэта дзень прыгатавання Пасхі, каля 6 гадзіны, і сказаў ён юдэям: Вось кароль ваш. А яны закрычалі: Вазьмі, вазьмі, укрыжуй яго. Пілат кажа ім: Я павінен укрыжаваць вашага караля. Першасвятары адказалі: Не маем караля апроч Цэзара. Тады ён выдаў ім Езуса на укрыжаванне, і ўзялі Езуса. І несучы свой крыж, ён выйшаў на месца, якое называлася месцам чэрапа, па-габрэйску Галгота. Там укрыжавалі яго, а з ім 2 іншых з аднаго і з другога боку, а пасярэдзіне Езуса. Пілат жа зрабіў надпіс віны і змясціў на крыжы. Было ж напісана: Езус Назаранін, кароль юдэйскі. Гэты надпіс чыталі многія з юдэяў, бо месца, дзе укрыжавалі Езуса, было блізка ад горада, і напісана было па-габрэйску, па-лацінску і па-грэцку. Першасвятары юдэяў казалі Пілату: Не пішы кароль юдэйскі, але што ён сказаў: Я кароль юдэйскі. Пілат адказаў: Што напісаў, тое напісаў. Жаўнеры ж, якія ўкрыжавалі Езуса,
узялі ягоную вопратку і падзялілі на 4 часткі. Кожнаму жаўнеру па частцы. Узялі і туніку. Туніка была не шытая, уся адверху тканая, таму сказалі адзін аднаму: Не будем разрывать яе, але кинем лёсы, кому достанется. Так збылося сказанае ў Пісанні. Падзялілі між сабою маю вопратку, і аб адзежыне маёй кінулі лёсы. Жаўнеры так і зрабілі. Стаялі ж каля крыжа Езуса маці ягоная і сястра маці ягонай, Марыя Клеопава і Марыя Магдалена. Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач, якога ён любіў, сказаў маці: Жанчына, вось сын твой, Потым сказаў вучню: вось маці твая. І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. Пасля гэтага Езус, ведаючы, што ўжо ўсё збылося, каб здзейснілася Пісанне, кажа: Прагну. Стаяла пасудзіна, поўная воцату. Тады ўздзелі на ісоп губку, намочаную воцатам, і паднеслі да ягоных вуснаў. Калі Езус пакаштаваў воцату, сказаў: Збылося. І, схіліўшы галаву, аддаў духа. Станем на колени. Встаньте. Юдэі, паколькі быў дзень прыгатавання, каб не заставаліся целы на крыжы ў шабат, бо гэты дзень шабату быў вялікі, папрасілі Пілата, каб укружаваным паламалі галені і знялі іхнія целы. Таму прыйшлі жаўнеры і паламалі галені першаму і другому, якія былі ўкружаваныя разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо памёр, не ламалі яму галені. Толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. А той, хто ўбачыў, засведчыў, і сведчанне яго праўдзівае. І ён ведае, што кажа праўду, каб і вы паверылі, бо сталася гэта, каб збылося Пісання, косць ягоная не будзе зламаная. І ў іншым месцы Пісанне кажа: буду глядзець на таго, каго прабілі. Пасля гэтага Юзаф з Арыматэі, які быў вучнем Езуса, але тайна, за страху перад юдэямі, папрасіў Пілата, каб дазволіў забраць цела Езуса. І Пілат згадзіўся. Той пайшоў і забраў яго цела. Прыйшоў і Нікадэм, які раней прыходзіў да Езуса ўначы, і прынёс сумесь смірны і Эльясу, каля 100 фунтаў. Яны ўзялі цела Езуса і закруцілі яго ў палатно з духмянасцямі, як звычайна хаваюць юдэі. На месцы, дзе ён быў укрыжаваны, быў сад, а ў садзе новая магіла, у якую яшчэ нікога не клалі. Там з прычыны прыгатавання юдэйскага паклалі Езуса, бо магіла была блізка. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Сядьте, коли ласка, дорогие браты и сестры. Уважаемые, мы только что послухали описание муки Пана нашего Иисуса Христа поводле святого Яна. Это довольно такое подробязное описание всего, что отчувал Иисус от той хвилины, когда его схопили в саде оливным, и до той хвилины, когда помер на крыжи. Те опошние слова Иисуса Христа.
Апошнія словы Езуса Хрыста, якія былі скіраваны не толькі да чалавека, але перш за ўсё былі скіраваныя да Бога і да адносіны Езуса Хрыста да нябеснага Айца. Мы мімаволі ўзгадваем пра малітву Езуса Хрыста ў садзе аліўным, дзе Езус моцна маліўся, бо ведаў, што яго чакае мука такая, і мука даволі жорсткая. Чалавек зрабіў усё, каб другі чалавек цярпеў. Вы ведаеце, паміж іншым, дарагія браты і сёстры, гэта не сакрэт, што чалавецтва столькі супраць сабе падобным зрабіла ўсякай зброі, зрабіла ўсялякіх пакутаў, катаванняў, што і кажуць, не апісаць гэтага. Катаванняў не толькі фізычных, але катавання духоўныя. І я хацеў бы тут маленькую увагу звярнуць на катаванне духоўныя, асабліва катаванні, якія адбываюцца ў нашых сем'ях. Гэта вельмі такое страшнае з аднаго боку і вельмі важнае, таму што калі гэтае катаванне адбываецца ў нашых сем'ях, дзе ёсць людзі, якія церпяць, ёсць людзі, якія не разумеюць, што яны нясуць цярпенне, часамі так, яны лічаць, што яны гавораць праўду, што яны паводзяць сябе справядліва, гэтым самым задаюць другому чалавеку непамерныя катаванні у сваёй так званай праўдзе, даюць катаванні сваім дзецям. Выхоўваецца такі чалавек, які выхоўваецца. А найбольшае катаванне, якое выносіцца сем'ю, гэта калі бацькі не даюць дзецям Бога. Гэта самая страшная пакута, на якую схіляе сённяшняе чалавецтва маладое пакаленне. Не даць яму Бога, не даць зразумець веры, а даць гэты свет, задаволіць гэтым светам па максімальнаму, каб чалавек нават не падумаў, што нешта ёсць іншае, што ёсць іншае жыццё. Потом жа гэтыя людзі, бацькі, будуць шмат цярпець ад сваіх дзяцей, за сваіх дзяцей, за ўсё. Напэўна, выцерпяць вялікія пакуты, выцерпяць усё, што магчыма і немагчыма, але ці зразумеюць сэнс цярпення. Многія разумеюць, прыходзяць гаворыць, мы клапаціліся пра ўсё, на столькі работах, каб усё забяспечыць, бо мы калісьці цярпелі голад, мы стараліся даць усё сваім дзецям, а яны неўдзячныя. Яны вось так і так паводзяць. Усё далі. Паглядзіце, нашыя дзяды, прадзеды, старэйшыя асабліва памятаюць, на першае месца заўсёды ставілі веру Бога. Іх не клапаціла тое, ці будзе добра, ці недобра будзе дзіцяці, але ідзе да касцёла, але вучыць катэхізм, ці яно пагуляла, ці не пагуляла, ці паела, ці не паела, ў такім сэнсе. Але Бог быў заўсёды дадзены, замешаны, у кавычках можам так сказаць, у штодзённае жыццё чалавека. І вось гэта цярпенні найстрашнейшыя, дарагія браты і сёстры, калі выхоўваецца чалавек без веры ў Бога. Гэта найстрашнейшае цярпенне. Хоць яно можа часамі і небачнае, але чалавек церпіць тут, але што чалавек яшчэ будзе цярпець калісьці, калі стане перад тронам Божым пасля суда Божага. Гэта, як кажуць, тут заўсёды пытанне найбольшае і наймацнейшае, якое толькі можа быць. Поэтому нехай вось пакута Пана нашага Езуса Хрыста, нехай усё, што Ён выцерпеў, нехай сённяшні крыжовы шлях, які мы прайшлі па вуліцах нашага горада, па вуліцы, як звычайна па адной вуліцы мы ідём, навокал касцёла сёння прайшлі. Нехай вось гэтая наша малітва дапаможа нам зразумець нас самых. Зразумець, каб мы, можа, не былі, часамі лічым, што мы з'яўляемся ахвярай цярпенняў, што вось другі чалавек, можа, ёсць заўсёды той, які дае цярпенне. Але каб мы зразумелі сваё, дзе мы з'яўляемся сродкам цярпення другога чалавека, прычынай цярпення другога чалавека. І каб пастараліся пазмегнуць гэтага, каб пастараліся у імя Божае знайсці выхад у адносінах да другога і ці з другім чалавекам. Нехай Пан Езус сёння дасць нам гэтую свядомасць і нам паблагаславіць. Амен.
Устаньте. Зараз адбудзецца малітва вернікаў. Я буду гаварыць, калі трэба будзе ўкленчыць і калі падыміцеся, то есть буду гаварыць, што як рабіць. Молимся, наймилейшие, за святый костел Божий. Няхай наш Бог і Пан адорить Яго з упокоем і єдністю, і аховує Яго по всій землі, а нам дозволить жить спокойно и бесклопотно и прославлять Бога Отца Всемогутного. Уклінчим. Поднимитесь. Усемогутный вечный Боже, у Христе Ты объявил свою славу всем народам, заховай справу своей милосердности, каб Твой костел рассеянный по всем свете, с непорушною верою трывал узнавание Твоего имени, праз Христа Пана нашего. Аминь. Молимся за нашего папу Франциска. Няхай наш Бог і Пан, який обрав його для виконання найвищейшої пастирської улади, заховує його у здоров'ї і у безпеці для свого святого костела, каб он керовал святым Божьим народом. Уклінчим. Поднимитесь. Усемогутный вечный Боже, Твоя мудрость усим керуе. Глянь ласкаво на наши просьбы, и у Твоей добрыни заховай обраного для нас папу, каб люд християнский, яким керує Твоя рука, под уладою найвышейшего пастора отцова все в вере любови, праз Христа Пана нашего. Аминь. Молимся так само за нашего біскупа Юзефа, за всіх біскупів, святоров, дьяконов, за всіх, хто служить костелу, і за весь народ вірний. Уклінчим. Устаньте. Усемогутный вечный Боже, Твой Дух освячаю весь костел и им керуе. Выслухай наши покорные просьбы за всестаны костела, каб, дякуючи Твоей ласце, верно Тебе служили праз Христа, Пана нашего. Аминь. Молимся за катехуменов. Няхай наш Бог і Пан отчинить їхнє серці і брами своєї милосердності, каб, отримавши в купелі одрадження, отпущення всіх грехов, з'єдналися з нами в Єсусі Христе, Пану нашим. Уклінчим.
Встаньте. Усемогутный вечный Боже, Ты неспынно узбогачаешь костел Твой новым потомством, повеличь ласку веры и познания у катехуменов, кабодродженные водою хросту, яны долучились до Твоих усыновленных детей, праз Христа Пана нашего. Амин. Молимся за усіх братов, что верать у Христа. Няхай наш Бог и Пан учинить, каб яны імкнулися до правди. Няхай збере їх і заховує у одним костьоле. Уклінчим. Поднимитесь. Усемогутный вечный Боже, Ты рассеянных збираешь, а собраных заховываешь у одинстве. Глянь ласкаво на усіх, хто вірить у Твоего Сына, и учини, каб Ты, кого освятив один их рост, были з'єднані щирой верой, взаимной любовью, праз Христа Пана нашего. Амин. Молимся так само за жидов, дачи их продков промовлял Пан Бог, каб он допомагав им умацоваться у любови до Его и у верности Ягоному заповету. Уклінчив. Усемогутный вечный Боже, Ты дал свое обещание Аврааму ягоным нащадкам. Выслухай ласкаво молитвы Твоего костела, каблюд, чтобы первым народом обраным смог досягнуть полноты откупления. Праз Христа Пана нашего. Амин. Молимся за тих, хто не вірить у Христа, каб яны наповнені святлом Духа Святого, могли ступить на дорогу збавлення. Уклінчим. Встаньте. Усемогутный вечный Боже, дай, каб Ты, кто не вызнає Христа, ходячи перед Тобой со щирым сердцем, знайшли правду, а нам допомагай, что раз глибей спостигать таємниці Твоего життя и узастрать во взаимной любови, каб мы были досконалыми свідками Твоей любови у свете праз Христа Пана нашего. Амин. Молимся за всіх, хто не вірить у Бога, каб по щирості серця ішли за тим, що правдивое, і так могли знайти самого Бога. Клінчим. Усемогутный вечный Боже, Ты так створив усіх людей, каб сумуючи по Тебе шукали и знайшовши жили у супокої. Учини просим, каб сярод перешкодов, зауважаючи знаки Твоей добрыни и свідчення добрых учинков, тих людей, что у Тебе верят, яны с радостью вызнали веру у Тебе одиного, соправдного Бога и Отца всего роду людского,
Праз Христа Пана нашего. Аминь. Молимся за всіх, хто керує державами. Нехай наш Бог і Пан керує їхніми намірами і серцями, поводле своєї волі, каб усі ми жили у справдной вольності і супокої. Уклінчим. Усемогутный, вечный Боже, у Твоих руках человече сердце и законы всех народов. Глянь ласкаво на тих, хто нами керує, каб з ласки Твоей во всем свете пановали тривалость упокой, добробыт народов и свобода веры, праз Христа Пана нашего. Амен. В наших молитвах зараз ахінем усіх людей терпячих у наших сім'ях, наших родних, знайомих. Молимся, наимилейшие до Бога и Отца Всемогутного, каб очистил свет от усяляких непоразумений, отхилил от нас хворобы, вызволил от голоду, отчинил вязницы, разорвал кайданы, пожадал дать безпеку и счастливое вертание подорожным, здоровье хворым, а тих, хто помирає, одарив збавленням. Уклінчимо. Встаньте. Усемогутный, вечный Боже, с утешения засмученных и моц терпячих, почуй молитвы тых, кто кличет Тебе у терпении, каб усены радовались, что у потребе их не покинула Твоя милосердность. Праз Христа, Пана нашего. Амен. Зараз, дорогие браты и сестры, відбудеться адорація Святого Крижа. У нас криж знаходиться перед алтаром. Зараз буде знята з крижа пов'язка, а затим святар перший і за святаром відбудеться адорація. Усіх, хто може підійти, можна йти на коленях, як хоче якої-небудь відлеглость. Можно так просто.
Святый крижу наймилейший, з усіх древов найславнейший, в гэтым древе моц и сила, яно Иисуса носила. З яко плыне осолода для городного народа. Древо твердое змягчися, до земли аж прихилися. Спусти тело моего Пана, яно вельми скатована. Дозволь телу отпочити, на землю худшей ступити. Выбрал Бог тебе от веку за спасение человеку. Сядет ласка людям дана, душа наша взмацована. Кривёй Божией вся обмыта, что с Христовых ран пролита. Як лежал у зимней стайни, не было ему уже тайной, как свет грешный откупите, треба кровь свою пролити. Там с веры поклон давали, а тут люди катовали. Нечувана милость гэта, каб исти на крыж для света. Кто ж так будет милостивый, таки добрый, литостивый? Сам Пан Иисус гэта справил, нас от пекла крыжам збавил. Чаму сердце твое гордо, быка мене глухо твердо? Ты над Иисусом не плачешь, хоть его на крыжи бачишь. На ахвяру Богом данный, за тебе укрыжованы. Пане наш Боже, Тебе ніхто ніколи не бачив, тільки Син Твой, Єсус Христос, показав нам Тебе. Просим Тебе, благослови гэты образ, каб няспынна углядаючыся ў аблічча збаўцы, які на крыжы, на гэтым абразе, Яго найсвяцейшай Маці, святого Яна і святой Марыі Магдалены, мы імкнуліся больш дасканала наследаваць Хрыста, пакуль не ўбачым Яго твар у твар, дзе Ён з Табою і з Духом Святым жыве і валадарыць на векі вечныя. Аминь. Дорогие браты и сестры, два слова хотел бы сказать про этот образ, перед тем, как перейти до наступной частки нашего сегодняшнего набоженства Святой Коммунии. Это образ 10 з нашего района, откуда никто не ведает.
Калі чалавек, які перадаў яго, сказаў, што яго бабулі гэты абраз падчас вайны прынёс нейкі партызан, выменяў на яду і яшчэ на нешта. І заўсёды гэты абраз вісеў многія гады, пакуль яна жыла, вісеў у яе пакоі, на сцяне вісеў гэты абраз. Потом яго палажылі далёка на страху, і там і забыліся троху пра яго, згарнуўшы. І вось, калі прынеслі мне гэты абраз, аддалі гэты абраз, перадалі, мы яго аднавілі, адрэстаўравалі гэты абраз, бо быў так троху даволі знішчаны. І, я думаю, памесцім дзесьці ў нас у касцёле, у нас есть много месяцаў. Я думаю, што гэта яшчэ не паследні будзе. Поэтому вось гэты абраз як памятка з гэтага юбілейнага года і памятка вось і то, што мы асвяцілі яго, нанова асвяцілі яго у дзень у Вялікую Пятніцу. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: «Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого». Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи престя збавцы нашего Иисуса Христа. О Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, нехай прийняться тіла Твоего не буде мне на суд и осуждение, але з милосердности Твоей, нехай оховує и оздоровляє мою душу и тело. Уклінчимо. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, как Ты войшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Зараз до комунії підходимо.
Христе, збавца милый, як ягнятка ты терпливый, терпишь, терпишь на крыжи мучений, за все наши програшені, дих заплача чоловіча, грех твой пана так скалечив. Глянь же, як Бог милосердний, кайся, кайся, грешний і мізерний. Йон сказав апошнє слово, похилив на груді голов. Маті, в сльозах замляває, в жальбе, з плачу лежить.
Молимся, просим, усемогутный вечный Боже, праз благословленную смертью воскресения Христа Ты отродил нас, заковай у нас плен Своей милосердной ласки, и дай-ка праз уделу этой таямницы мы завсёды отдано Тебе служили праз Христа Пана нашего. Аминь. Святый Архангеле Михалия, Бежи бережи. нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пастор злого духа. Покорно просим, нехай Его знищить Пан Бог, А Ты, князю войска небесного, мocою Божою, скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душу снують по світі. Амінь. Дорогі брати, сядьте на хвилину. Дорогі брати і сестри, зараз буде виставлений найсвятейший сакрамент і накритий буде монстранція велюмом, і відчинимо ми так називаємо про гроб панський Ісуса Христа. Це велика тишина, яка опанувала всю землю. Мы помним, что этот день, вот от этой хвилины выставления на святейшего сакрамента, отчинения гроба панского, это хвилина народжения чистца. Поэтому, поважанные, мы стараемся, я вас прошу, может, кто має такую махчимость, и сегодня будет у нас адарация до 10 часов вечера, и завтра на протягу дня, хоть тут будут и благословления великодной ежи, але прийти, как помолиться хотя бы какую годинку перед Найсвятейшим сакраментом за наших померлых родных, за души терпячие очистцу. Померлых родных мы неведомо, як коли дойдем до их могилов, але уже эта хвилина вельми важная. Хвилина у нашим годе литургичным и особливо хвилина, коли ось гэты тридум пасхальным учора. Я дякую, что вчора шмат людей постаралися прийти, как побыть с Иисусом Христом на святой године. Это такая Божья ласка, я не ведаю, але я вось на самым себе отчуваю такую великую Божью ласку, якую Бог уливая после этой молитвы адорации у тишине Найсвятейшего сакрамента. Я отчуваю, что так само и эта Божья ласка заходит на парафіянів, заходить на ваші сім'ї. Може, не одразу ми это все бачимо, бо навертання до Бога починається від нас самих. Не так, що ми молимося за навертання когось, а самі забуваємо. Бог завжди дійничає від нас. І починається все від нас. Поэтому, може, часами не настільки бачно, але все починається від нас. Поэтому упустите Бога зразу до себе, а потом Бог пойде до других, это напевно. Бо нема іншого проводника до Бога і в наших просьбах, як ми самі. Нема іншого проводника Бога до наших родних, до близьких, до кого ми захочемо. Тільки ми самі можемо провести Бога у їх. А Бог вибирає шлях, як пройти до того чи іншого чоловіка праз нас. Поэтому, ось, може, цей день так само особливим чином, это день нашего одинства с нашими померлыми. У нас нема телефона, как им позвонить, как с ними поразмовлять. А сегодня мы маем такую махчимость, это телефон отчиняется, и мы маем махчимость такую поглыбить в молитве и войти в молитву. Вот это такие зараз будет далей такое духовное благословление. Благословление уделяется нам у нас только завтра после Святой Мши. Поэтому мы далей продолжаем нашу молитву. Встаньте, схилите головы на благословление. Просим Тебе, Пане, спошли щедрое благословление на Твой народ, який у надеї на свое воскрешение ушановал смерть Твоего Сына. Отпусти ему провины, одари с утешением, умацуй его у святой веры и дай ему надею на вечное избавление. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Зараз у тишині відбудеться перенесення на святейшего сакраменту. Все уклінчимо. Вы тоже идите туда, уклінчите, пожалуйста, и не болтайте. Уже задолбали своим болтовнем. Туда, вниз.
Не надо мне это.
той частцы разважанняў над мукою Пана будзем разважаць аб тым, што Пан Езус выцерпеў ад несправядлівага прысуду ажно да ўкаранавання цернем. Гэтыя раны і знявагі ахвяруем Пану, просячы супакою для нашай айчыны, згоды паміж народамі, а для нас саміх прабачэння грахоў, паратунку ад зямных няшчасцяў, а асабліва ад пажару, голаду, вайны і заразы. Грешники, гляньте на покуты Пана, за грех ваш тяжкий, и Он примає раны. Не лютость катал, ранить Пана болем, а зая воля Створцу
княжа скрухи, плачьте, поклався на святое ложе, княжа сусвету, Валандар наш Боже. Плачь ясно солнце, месячное коло, зорки не зяйте, сёння так весело. Плачьте, променни, не мигайте ясно, бо наше солнце найяснейше гаснет. Плачьте, облаки, дождевые хмары, слезы, як росы, сейте на обшары. Кто вас раскидал?
греху нас обмив, знищив моць шатана своей боской силой, нас от пекла избавил, наш заступник милый, пастырь рады шел, что нас возлюбил, и он кровь за нас пролил, с греху нас обмыл, пастырь рады шел, что нас возлюбил, и он кровь за нас пролил, с греху нас обмыл.